Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. А вы ведалі, што ў мінулым годзе Арганізацыя Аб'яднаных Нацый з мэтай папулярызацыі спорту і актыўнага ладу жыцця абвясціла 21 снежня сусветным днём баскетболу. Спытайце, а чаму ж 21 снежня? Бо менавіта ў гэты дзень у 1891 годзе адбыўся першы публічны баскетбольны матч у школе Асацыяцыі хрысціянскай моладзі у Спрынгфілдзе, штат Масачусетс, дзе тады працаваў вынаходнік гэтага спорту доктар Джеймс Нейсміт. Пра гэта вы, дарэчы, маглі даведацца месяц таму з першага выпуску новай рубрыкі праекту пра баскетбол па-беларуску пад назвай «Растлумяч», які быў прысвечаны гісторыю стварэння нашай з вамі улюбёнай гульні. Дык вось, менавіта ў другі сусветны дзень баскетболу выйдзе другі выпуск гэтай пазнавальнай ці нават адукацыйнай рубрыкі. Чаму ён будзе прысвечаны гэтым разам? Даведаецеся заўтра о 13:00 па Менску на старонках праекту пра баскетбол па-беларуску у YouTube, Instagram і TikTok. Падпісвайцеся, чакайце і хай будзе баскетбол!